Цукерочку съем и побегу. О, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Вы пробачьте, коли ласка, але у меня сустреча. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Ви топу не бачили? Як? Тільки що був? Невже час переблитав? Пробачте, побягу знов чекати. Рмав. Ой-ой-ой-ой-ой. А може у яе што з гадзіннікам здарылася? Але не. Хутчэй за ўсё яна проста не ўмее па ім час вызначаць. З-за гэтага я тут, а яна там. О, не, там. Пайду пагляджу. І дзе гэты топа? Быццам праваліўся некуды, Рмаў. Топа, ты спецыяльна схаваўся і маўчыш, каб я злавалася. Рмаў, а чаму я злуюся? Можа, зараз Топа чакае мяне там, дзе мы дамовіліся? Усё, бягу туды. Ну, Рыся, ой, ты незнарок не спецыяльна ад мяне хаваешся, а, Рыся? Ой, прызначылі ж сустрэчу. Калі ты зараз не пакажешся, то я раззлуюся і нават перастану з табой сябраваць. Рыся, ты мяне чуеш? Ау! Ой, а чаго ты я раскрычаўся? Можа, яна стаіць у двары і чакае мяне? Хай! Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ой, а где мои колыханочные сябры? Ой, где вы? Вырашили у хованки погулять, а? О, дядуля добрадзей, добрый вечер. Я пачуў ваш голос і таму вырашыў вярнуцца. Але прабачце, я пайду. Топа, куды ты на ноч гледзячы? Я б не пайшоў у такі час на вуліцу, але абяцаў сяброўцы сустрэцца. Почакай, Топа. Няма часу, дядуля, сяброўка чакае. Ой, куды побег? Столькі дзяцей гледачоў чакаюць. О. Добрый вечер, дядуля Добродей. Добрый вечер, кветочка моя. Дядуля, вы Топу не бачили? Только что был тут и побег. А куды побег, Рмаў? Ну, сказал, что до сяброўкі на сустрэчу. Да сяброўкі? Дзіўна, гэта мы з ім прызначылі сустрэчу. Я чакала, але ён так і не з'явіўся. Дзіўна, ён так хутка выбег з пакойчыка. Ну, Топа, можа ён так куды побег, а не на сустрэчу са мной, Рмаў. Ой, каб не заблукаў дзе, хутка сцямнее на вуліцы. Хіба так можна? Спачатку сам прапанаваў сустрэцца і пагуляць разам, а потым узяў, ды не прыйшоў, Рмаў. Ой, думаю, у Топы ёсць прычына, чаму ён не прыйшоў на сустрэчу. Я ведаю гэту прычыну. Проста ён няўважлівы да сяброў. І я ўжо пакрыўдзілася, Рмаў. Ну. Трэба выслухаць Топу і даведацца яго прычыну. Нішто сабе! Я чакаю яе, а яна тут у пакойчыку сядзіць і нават не памятае, што сябар Топа чакае ў двары. Што? Гэта я не памятаю. Дядуля Добрадзей, ды скажыце яму. Так, давайте разбираться. Чаму сябры не сустрэліся у прызначаны час у пэўным месцы? Давайте. Вельмі хочацца даведацца. Рыся, скажи, калі ласка, дзе ты чакала Топу? Я чакала Топу на стадыёне. Планавала сустрэцца і разам прабегчы некалькі кругоў, а потым адправіцца на пляцоўку з турнікамі. Пачакайце, на якім такім стадыёне?
На тым, што каля фонтана. Ничто себе придумала. Так, Топа, а ты дзе чакаў Рысю? У нашем дворе я сидел каля релю, хотел разом покататься. Я пробягала па двары, цябе не бачыла. Вядома, у гэты час я тебе ў пакоі чакаў. Думаў, што і ты мяне тут шукаеш. І я ў пакойчык прыбягала, але цябе не было. Ды і тэлефанавала табе, а ты не адказваў. Побег без телефона, вось і не отказывал. Мне зразумела, чаму вы адразу не сустрэліся. І не толькі не сустрэліся, але і сапсавалі адзін аднаму настрой. О, вы просто не прызначылі дакладнае месца. Вось і чакалі адзін аднаго блізка, але ў розных кропках. Ага, сапраўды, калі прызначаеш сустрэчу, трэба дакладна дамовіцца і пра адрас сустрэчы, і пра час. І час мы з Топам не абмеркавалі. Дамаўляцца пра сустрэчу трэба заўсёды па правілах. Тады ніхто не будзе хвалявацца і губляць час на пошукі адзін аднаго. А яшчэ лепш дамаўляцца пра тое, як плануеце праводзіць час. Бегаць па стадыёне ці гушкацца на рэлях. А мне здаецца, што самае лепшае месца сустрэчы гэта тут, у пакойчыку. І ў нас заўсёды збіраецца вялікая колькасць сяброў. А калі мы ў зборы, давайте паглядзім цікавую вячэрнюю казку. Давайте, мультфільмы ўсім падабаюцца. Дядуля, выберыце самы цікавы. Ой, з задавальненнем. Сядайце зручней, мультыплікацыйная казка пачынаецца. А зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час рыхтавацца да адпачынку. Чыстим зубки, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых усім сноў. Заўтра, як заўсёды, сустрэнемся ў калыханцы. А зараз вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясе, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачай